Ох, ранак выдаўся штось халоднае, і ў свеце неспакойна. Давай, Сонейка, прачынайся, бо жыць трэба. З табой, з зямлёю і з людзьмі. Людзі добрыя ўсе, мо толькі забыліся пра гэта. Адна я засталася. Сынок мой Віцёк пісем не піша. Хто ж гэта там? Васіль, ты? А шо ты там бубніш? Паміраць сабраўся, ашалеў пад старасць гадоў. Старасць не радасць, цяжка аднаму. У цябе, хоць грышка недзе ёсць. Хай сабе ён і не піша, а мой Віцёк. Ой, горачка, горачка, і ў каго толькі такі ўрадзіўся? Хто вінаваты? А якім яму яшчэ нарадзіцца можна было? Вунь, дактары на жанок цяжарных сварацца. Піць не можна, курыць не можна, хвалявацца не можна, а тут дзіцёнак дрэнны родзіцца. А пад бомбамі ляжаць можна? А жыўцом гарэць у сваёй хаце можна? А сядзець з такім жыватом у сцюдзёнай балотнай твані можна? А ўвесь час калаціцца ад страху, што цябе схопяць і заб'юць. Можна? А галадаць можна? А самой у гэтых нелюдзей, фашыстаў страляць можна? Ён, сынок мой Віцёк, яшчэ там, у мяне пад сэрцам, на ўвесь свет абазліўся. І не піша паганец. Пра маці забыўся, мо крыўдзіцца за што, але ж мне яго ўсё роўна шкада. Як ён жыў, бедалага, што бачыў? А якім жа яму яшчэ было можна нарадзіцца, толькі няўдалым? Бабе трэба ласкавай быць, на сонца часцей глядзець, тады і дзіцёнак цёплым родзіцца і ласкавым, а я толькі ваявала ў партызанах, ды вайны баялася. Ты дзетачак сваіх родненькіх хавала. І Ванька, мой старэйшы, прапаў на фронце без весткі. Мо сапраўды жывы застаўся, але ж столькі гадоў пасля вайны прайшло, а яго ўсё няма. А матчына сэрца ўсё чакае, чакае, баліць і чакае, баліць і чакае, і ніколі не перастане чакаць, і ніколі не перастане балець. Ох, што ж ты нарабіла, праклятая вайна?